цішыня. Вітанкі і цішыня. Вітаночки, мой шановны гледачы, усё я себе пачуў, тут у нас ідзе музычка, мы, кажется, сёння працягваем з вами гуляць у Long Dark, сюжэтную кампанію в Intermute. Гэта ўжо 5-я часціна, якая мае адношанне не стасункі, ну все ж таки так, мае адношанне да галоўнай нашай лініі, якая выкладаецца на ютубчыку. Усё гэта у адпаведным плейлісце. Так што давайте аднаўляемся. У нас задачка зараз на абсерваторыі, дзе мы знаходзімся побач з доктарам Этвуд, дарэчы, якая жанчына, што мяне здзівіла. І нам трэба будзе зрабіць усё неабходнае дзеля таго, каб перезапусціць мясцовую электрычнасць, і гэта трэба паспешча было б зрабіць. Ух, божахна. Да дзверы. Вось тут у нас першая, можна падняцца неяк. Я бачу, там на мапе іх было шмат. То есть тут трэба будзе пайсці, мабыць. Высокая нерада геатэрмальнай даліны. Гэта хутчэй за ўсё будзе проста іншая лакацыя. Вось так. Гэтую механіку мы сустракалі. Дарэчы, заўважце, зноўку падкрэслю ўжо, мабыць, 3-й раз. Мапы, якія яны зрабілі тут, яны маюцца... Давай, бывай. Вось кудай. О, абдыманачка. Ось так, ось. Тёпленько. Дякуй. Просто павярніся. Добра? Вядома. Хто мяне яшчэ так будзе прыціскаць? Варва, вітаначкі. У этэры плынь па гульне доўгі цёмны. Ух, хера сабе ты загнуў. Так, чакай, нам трэба ісці направа. Ну так, ажно да той брамы, якую мы правяралі ў мінулы раз. Вітаначкі, Варва, рада цябе бачыць. Ты астатнім, мабыць, месяца 2 залятаеш, вітаешся і далей сыходзіш, карці. Увесь у справах. Трэба будзе нешта прыдумляць на вечар нам, каб пагуляць. Хаця б у гэты гоўстракон. Ведаеш? Праца. То я не ведаю, што праца. Дома, што праца. Так, дарэчы, слухайце, мне трэба ж спраўдзіць, што ў мяне за зброя ёсць. О, у мяне ж ёсць, ты паглядзі. Адзін набойчык. Усё зразумеў. Ага, каменьчык. А гэта што такое? Дзе мы чаму павіслі? Ой, дзякуй Богу, гэта пераход у іншую лакацыю, чамусьці не пад гэтым. Ну, у пёнтак не, гэта асабіста, я так разумею. Ну, мне таксама на гэтым тыдні не атрымліваецца. Ой, да ночы трэба ўсе падстанцыі прабегчы. Так, а дзе мы знаходзімся? Халера ясна, алё. Чакай. Вось тут першая, так разумею. Нясе гэтую стральбу ў руках. Добра, падстанцыю 3. Я так разумею, у нас зараз ранак, ды па сюжэце павінна Соніка рухацца, я ўжо заўважыў, што механікі працуюць такім чынам, што Соніка рухаецца ў адпаведнасці з нашымі патрэбамі, а не па гульнявых механіках, таму можна лёгка забіваць. Не, нахуй не тебе патрэбна, боже, чалавек. Ты і так, бляха, заможны, у цябе з усяго гэтага хацрака есі. Так, і куды нам, што нам? На што тут гэтае было зроблена? Так, давай схопім гэтую галінку, хатка была. Дарэчы, ўжо... Так, не. Тут не прайсці, правда? Тут так, яны закінулі ўсё. Так, пап'ем. Рудая, прыгожая. Ты пратрыс? Раптам што? Так, добра, акумулятара не маю. Ну, у сэнсе добра. У сэнсе таго, што зразумела. Так, можа пячора нейкая тут, не? Бо я драбіны ніякай сходаў не заўважыў. То давай пройдзем сюды.
Недзе мусіць быць пад'ём, як гэта. Ну і зноўку калідор. Зноўку па-нізкі. А ён там. Па нейкіх мясцінах, такіх вузенькіх шчэлінках. Па цяснінках гэтых вось валэндаемся. А здой ветер сціх, і нам стало цяплей. Ух! Алекс, вітаначкі! 100 гадоў цябе не бачыў ужо. Як твая справа? Як твая ферма? Яшчэ гуляешся? Ці, можа, кінуў ужо? Так, тут мне нічога не трэба. Я бачу там праход наверх. Але ніякіх, бляха, ні тросаў, нічога тут не бачу. Ці нам трымацца правага боку? Так, а во, бачыце, тут у нас пераход. Дзякуй за каточку. Патроху інкалі. Зараз у Д'яблу. А, вось чаму ты мяне пытаў пра Д'яблу. Ты што, курда? А! Адзін набой. А скуль ён там выскачыў? Ай, блядь, падымайся. Так, я щось не разумею гэтую стрэльбу. Як яна працуе? Пакуль толькі з маёй сракі, бляха, пацякло. То можа мне, бля, не стрэльба патрэбная была, мне трэба было нейкі лук. Так, добра. Можа, дыстанцыя кароткая, да рэчы. Ну, тыпу яна дзейнічае на кароткай дыстанцыі. Вось гаўно нейкае. Блядь, да зноў. Ой, блядства. Не, ну ты паглядзі на іх. Нарэшце. Ёсць уражанне, нібы пад самы гэты. Яшчэ не забіў. Ой, з Мефіста, можа ты ведаеш, хто норм збірае ПК, чи на Лепус? У нас Лепус у Вільні сядзіць, ён збірае прафесійна. ПК. Так. Сука, ебанутая просто, бляха, зброя. Шчыра кажу, просто говно. І оно нібы драбіною страляе, слухайце, во, мабыць так. Як мы пачуваемся тут нармалёва? Толькі што падралі ўсё. 7.54. Ай, ці ў сраку гульняга так заўсёды. Так, нам трэба наверх неяк патрапіць. На 3 ваўкоў я страціў 7 набояў. Шалець. Так, спасылку на яго, та лепей, мабыць, на Discord нават табе даць нейкую спасылачку. Яго канал тут ёсць на Твічы. Завецца Лепус 81. Без прабелаў, без падкрэсліванняў, без усяго гэтага. Ён, дарэчы, раіў в РВ набываць там нейкі ноутбук. Лаптоп не так давно. Мабыць, з паўгады, год таму. Трус, так, там нейкі яшчэ крумкачы лётаюць. Так, сюды. Я так мяркую, што нам па сцежцы трэба будзе так, ну. Калідоры. Зноўку калідоры, зноўку.
такое собі. Ну і сцюража не ведаецца, што трэба было не са стрэльбы просто на іх ісці, трэба было запаліць. Каб бяспечней было запаліць паходню, кідаць пад ногі. Каб яны не чаплялі мае ногі. Курпаткі. Ну ось яно, бервенчык гэтае. А мы, типу, бляха, з тобой тут у карту гуляем. Каже, нема часу губляць. Так. Не, все правильно мы ідзем. То вот мы ідзем по гэтай частцы туды да гэтага будынка жоўценькага. Вось ён, дарэчы, наперадзе ўжо. Не, слухайце, нейкае паляпшэнне было. Графічнае такое адчуванне не. Раней, мне падаецца, Соніка па-іншаму выглядала. Не, ну ты просто говно. Ой, як ты заябал просто. А яму насраць. Мне ў гэтым свеце ўжо ўсё зразумела. Блядь, ну што гэта за зброя? Вось хто мне патлумачыць, якім чынам яе карыстаць. Ну, літаральна, глядзіце, вось ён стаіць тут, я яго патрапіў. Ён стаіць вось тут. Вось тут ён быў. Я ў яго не патрапіў. Гэта... Блядь, якая лухта, просто неверагодна. Гэта горш за рэвальвер, мне падаецца ўжо. Гэтая стрэльба. Фэй, вітанкі. А можаш, Фэй, калі ласачка, для Алекса скінуць у чатик спасылачку на Лепуса? На ўсялякі выпадак, каб нічога не згубілася нідзе. Няблага было б, дарэчы, у такім выпадку-то знайсці гэтыя, бляха, набойчыкі. А, знайшоў? На канал, так, на канал. Там мусіць быць гэты яшчэ. Цікава, гэта вось пакеты яны навошта. Так, капелюшак возьмем, худзі не. За худзі дзякую. Трэба будзе рамантаваць сабе гэтую вопратку. Але я пакуль што не разумею, ці ёсць у нас час на гэтае, пакуль мы тут знаходзімся. Кардонныя коробкі усялякія. Персікі. Персікі я забяру. Каву няхай ўжо будзе. Так. О! Вось гэта вось добра. І мне здаецца, гэта будзе значна лепш. За гэтую вось стрэльбу. Што гэта? О, ну гэта шыкоўны шведер. Ліхтарик. А у нас ёсць, дарэчы, свой электрычны. Where's the good stuff? Не хочу. У меня там армейские пайки есть.
Мне гэтае гаўно не патрэбнае. Ваўняныя шкарпэты, як крыніца. Нішто сабе, у нас шпрыцоў там падаецца ўжо. Так, спартыўнае не дзякуй. Тактычныя ў мяне ёсць. Не трэба. Ежу не хачу збіраць. Паста хай будзе. Халера, луку ўжо проста шмарыць колькі. Так. Нейкая запіска бачу. Журнал інжынера электрастанцыі. Старонка вырваная з нататніка. Праз скарачэнне штату мы не можам бяспечна перазапусціць сістэму, каб пераходзіць від станцыі да станцыі, не выходзячы вонкі. Я рабіў гэты вылазкова ўжо тройчы. І гэтак далей. Гэта паўнае бязглуздзе. Так, мы тут жывем. Мы такія. Так, тут усё. Гэтыя скрынкі паштовыя. Так. І што ў нас тут? Так, Маккензі, ёпта мать. Hope that worked. Так і трэба было. Ого, а там что такое? Да возьми, блядь. Пара. Опять. Hey, Mackenzie. Back to this phone thing, I see. Remind you of any prison in particular? Those were good times. What's up, Jason? Just saw the light for Substation 3 go green on my board. Nice work. Wanted to check in and see how you're doing. It's slow going. Lots of angry wildlife out here. Yeah, we tried to warn you. Yeah, you did. Okay, well, be careful out there. I'll check in with you at the next substation. Will do. Так, выкарыстоўваем павязку. Бо апякліся. Карацей, той калідор гэта быў дзеля таго. Так, і абезболашча. Сюды. Ось і все. Так, ну што, мы ідзем? Мабыць, так. Далей трэба ісці вось сюды. Гэта нам трэба павяртацца. Сюды направо? Ці куды тут будзе шлях? Я нешта не зразумеў пакуль што. Містер 8-біт, вітанашкі. Так, краще інста, альбо ТГ. Вітанашкі. Містер 8-біт патата. Так. Мы ж сюди увайшлі, алло. Да. Раз увайшоў, назад уже не выйдеш. Цікаво. Тут не пройсти. Давай сюди тоді. Чимсь нагадує Species Unknown. Так, бачу двері. Ага, двері пиветки. Внизу дверей нема. Там, где телефон. Нешто я протупився.
Так, ну паколькі мы тут зараз знайшлі набойчыкі і для стрэльбы, то адпаведна стрэльбу выкідаць не трэба. Стрэльба нам патрэбная. One down. All this gear is slowing me Так, down. гэта мы пакладзем, каб ведаць, што ён тут п'ё. Ще один. Стой. На холеру мне два. I'm going too slow. I'm gonna run out of time. Не пизди. Так, почистить можно только так. Все, кидай. Там я бачу. Угу. Гэты. Цікаво, чому у нас. Во, 22 набойчики. Это уже лепше. Так, ходім. Нас чакае наступная гэтая будыніна. Там тросы бачу бегаюць у далечынем. Looks like steam's starting to come out of the pipes. Pressure must be building in the system. Just like Atwood warned would happen. Gotta follow the steam pipes. They'll lead me to the next substation. Задзьмула паходня нам. Так, сюды не прайсці. О, ты паглядзі на гэтае, так. А я думаю, чаму гэта ў нас уже палова цягавітасці стомленая напалову? Ну, вядома, вось табе. У нас там энергетик, я памятаю, быў. Таму полезем. Так, а ці мы выцягнем? Ну, не ведаю, шчыра кажучы. Можна кавы бахнуць, паспрабаваць. Вось, і паспрабаваць запаўсці. Наколькі я памятаю, кошкі ў нас апранутыя. Больш-менш павінна атрымацца. Ну, я бачу, што атрымліваецца, ўсё добра. Хаця трэба ведаць, трэба каву піць. Бо тут у нас зноўку. Добра, возьми. Набойчыкі, ўсё гэткае. Крытычны момант возьмем тады наш энергетик, вып'ем, а пакуль што будзем на каве трымацца. Можа, варта было спраўдзіць, што там злева, а не на трос лезці. Але я мяркую так, што злева проста быў бяспечны шлях вось сюды ж. Без набойчыкаў шлях, так бы мовіць. Я добра памятаю, што ў мяне няма спальніка. Мы ж толькі прайшлі туды, збегалі ад якіх злодзеяў гэтых. Праўда? Спальніку няма, ну. Пакуль так па
Па агульнай структуры мапа нагадвае даліну ціхай рэчкі. Таксама гэтыя перапады вышыні весу. Злазь. Прыступкі гэтыя. Так, мы рушым на другой частцы. Правда ж? Ох, ніхіра сабе. Вось тут, я так разумею, не прайсці было. Гэта трэба нам вось неяк так ісці. Шалець. Будзе смешна, калі гэта іншы бок і нам не туды. Трэба было на мапу паглядзець раней. Бачце, пакуль што злева нічога не было, то бок калі б мы не па тросе падымаліся, там хутчэй за ўсё быў бы тупік. Альбо вось сюды выйсці, на гэтае возера. Хлапчына халадно. А вось каб не даваў сабе падраць сраку ваўкамі, дык не было б халадно. Так, а ведаеце, якая думка зараз прыляцела да галавы? Тое, што мы раптам сустрэнем якога-небудзь мядзведзіка, і ў нас няма зброі, каб з ім ваяваць, бо стрэльба гаўно карцечная, цяжкасці ваўка забівае. Там нейкі шлях вось на вяршыні. О, пачуў мяне, ляціць. Бачыце? Сука, ты, блядь, яшчэ паўдні перанабіваўся. Тупое ты гаўно. 3 набоі ён будзе, блядь, гэты гаўняк. Паспеў развярнуцца, пачухацца. Сука. Не. Тут яшчэ адзін. Гэта ўсё сцэнарнае, гэта ўсё не... Добра, ў галаву пацэлілі. Бо ваўкі звычайна так сабе не паводзяць у гэтай гульні. Так, яшчэ, калі ласачка, мне кавы. Штосьці там нават злева. А, я зразумеў, што там злева, там яшчэ адзін уваход сюды. Так. Ну мы ж добра ідзем, правда? Ну, як я і казаў. Такую пятлю. Нас цікава толькі ўжо вечар, а мы толькі да другога падыходзім. Ведаеце, трэба падумаць, трэба перш адрамантаваць адзенне, бо вопратка ўжо моцна падрапаная. Вось калі я дайду да другой, трэба будзе захавацца і зрабіць усё, а потым ужо актываваць.
так. Ні табі пячор, ніяких сховищаў. Горы і снег. І сонце. Та я тільки вийшов, боже, на голову ще не I піднес. gotta hurry. We need to get back to the city before nightfall. Ау! Давай, давай, давай. Так. Гэта ўсё стогне, што нам трэба спяшацца. Тут трэба налево, тут правее трэба. Недзе там тыпу дрэва рыпіць, а тут скала, а не дрэва. А вось і жоўты будыначак. Тут ще мусіць быць воўк. А можа і два. Бо мы на возеры колькі двух сустрэлі, зараз ще аднаго 3, а і там было таксама 3. Так, добра, што не пайшлі ўлева. Мапа нам усё падказала правільна, бо зараз бы па каменьчыках скакалі як козлікі. Ах ты халера, гэта быў не жоўты будыначак. Это штосьці іншае. Это штосьці іншае. Дрэва, а вось, пара там нейкая яшчэ. Блядь. Сука. Так, тут пара. Дрымер, вітанкі, рада цябе бачыць. Так, ну вось, падышлі. Шкада, што толькі яшчэ раз учапіў. Запозна стрэліў у яго, і ён не адрэагаваў на гэты стрэл. Ах ты, курвіска. А дзе ўваход вось тут? Не, давай яшчэ каву бахай. Трэба берагчы энергію сваю. Find some place to escape this cold. Маккензі, гэта не найвялікша твоя праблема. Зараз, ведаеш? Так, блядзіна. Што адбываецца? Дзе ўваход? Вось тут нейкі шлях. Ага, ты мяне пускаць не будзеш. Ха-ха. Я зразумеў. Так, а ўваход, мабыць, тады будзе па трубах недзе? Калі ўжо тут не падняцца. Я-то думаў, што вось так прыйдзецца ісці. Значыцца нам сюды. Тут недзе мусіць быць уваход.
Так і ёсць. Это я. Трошачки не зразумеў логіку бягучай гульні. В інтэрміюту. Так, ну што, ніякага вонкага луту нема? Ні набойчыка табе? Яшчэ паклалі. А раптам ты не ўзяў з сабой? Так, давай мы вось так зробім. І чаму ў мяне няма ліхтара? Майго электрычнага. Каб я ведаў. Добра, хадзем. Браць керасінавыя таксама не хачу, ён занадта цяжкі. Каністра. Сюды. Так, мы знайшлі гэтае. На усялякі выпадак возьмем тут зараз. Дрымер, як я казаў, будзе нязручна, калі ліхтарык гэта адбярэ гульні. А так? А выявілася, што так? Нічога. Мы дамо рады і без гэтага ліхтарыка. Ось так. Это у нас ёсць? Так, сюды што у нас тут ляжыць? Шчотка, пальчаткі, тканіна нейкая. Гэта у мяне ўсё ёсць. Кубак кавы. Та і ў пекла, у цябе ўжо 2 банкі ёсць. Патрэбна ён на табе, бляха. Як сабацы 5-я нага. А што гэта за крэйда нейкая? Так, зараз мы яшчэ падрамантуемся крыху, мы асвяжым сабе вопратку, бо падралі нас ужо колькі разоў, 5, напэўна. Цёплыя падкладкі. Зімовая нагавіца. А давай сюды. Шалік брухт. Не трэба гэтага ўсяго. Так. Вінтоўка у нас будзе. Не толькі вось гэты. Так. Добра, содавая хай будзе. Штаны карго, нагавіцы. Так, яшчэ тут нешта. Спартыўныя. Нахер спартыўныя. Так, тут мы гатовыя. Глядзі, у нас амаль што ноч. Давай-ка вось так зраблю. Зробім захаваць гульню. Так. Новая. Тут будзе у нас 5.1. Хай будзе вось на такія выпадкі. Мы сабе зараз адрамантуем. Вось гэтае, што запраўляем. Так, скідаем. Не патрэбна мне ўсё гэта і гэтае скідаем. Ажно 3. Када? Оу! Вось яно як, я зразумеў. У нас ще і час тут бяжыць свой нейкі. Чакай. А нам трэба ў такім выпадку з самага пачатку бегчы. І ўвесь час бегчы. І
пить каву постоянно и... Ага. Ты I need to drop погляди. something. То бок мы не можем ни лутаться, ни ремонтоваться, ничего. Вось оно что. There's gotta be another way out of here. Так. Мужик, колени подымай. Бо у нас час не гумовы. Нам треба реально летать. Где 8? We gotta stop meeting like this. Так. How goes the А у war? гульні написать разраби забыли про час. Ну, ні, Two хоча б green lights таймер on би the board поставили, feels like we слухай. could be. То бок ось зараз задачу ми взяли, і там було написано, що до наступної кропки 4 години. Can't put my finger on it. We'll keep an eye on it. I need you upright and breathing out there, getting shit done. I'm on it. Atwood's getting squirrely. She's pretty sure tonight's Aurora is going to be a big one. I don't need to tell you how important this is, do I, Mackenzie? I know what I need to do. I'm seeing some pressure building in the geothermal system. Gotta get that next station online ASAP, or we're gonna have problems. Understood. То бок нам не дають можливості, на Sorry to жаль, add more адремонтувати pressure, Mackenzie. вокрупку свою направити. Please be careful out there. Ой. Careful is my middle name. Так, I think you mean зрозумів. crashing my plane and having endless bad luck is Довго your middle name. піздець. Пускай мене, не треба бігти. Still here though. Let's keep it that way. Ось так, добре. Так. Каву. Мабуть, гэта перадапошні нейкі кубак. І зараз мапу худзенька Someone's глянем. gotta go. Так, ось тут по шляху, тут перайсці Gotta весь go час. fast. Another one down. What the hell is that glowing stuff? It's like the Aurora. Я там бачу вулка напереді у нас. І ось тут він був за пагорком. А зараз праз гэты вось туман, ён же шашалее. Так, троса ніякага не вісіць. Стоп, у нас дах халеры ваги. Ой, паскуда. Куда ты склал зброю? Идиот. Давай, давай, давай. Так. Гэта не, а вось гэта так. Яшчэ ведаеш, што вось гэта таксама я скідаю. Бо яно мне не патрэбна. Лёха, вітанкі. Вітанашкі, вітанашкі. Так, пабеглі далей. Follow the pipes. Yeah, they'll show the route out of this crazy place. На мапу паглядзі, там у цябе калідор толькі даступны. Ніякіх адгалінаванняў. Так, на випадок, коли нас яшчэ разы 2 заатакуюць, у нас шпрыцы застануцца, якія мы можам выкарыстаць там. Ваенныя былі, звычайныя. Мы імі сабе гэтае здароўе паднясем крыху ўверх.
Так, я памятаю, ще быў адзін кубачак энергетыка ў мяне. Як найменей адзін. Не, давай. Давай. Так, зараз. Вось гэта на 60. І... Опа, скидаем яго. Так, по трубах трэба ісці. А вось мне цікава, яны зрабілі зараз небачную наваколле. Праз што? Сапраўды няма чаго, што паказаць было? Ці нехта з самага пачатку менавіта так і задумваў? Гэты туман. Давай. Так, потрапілі добра ў яго. Зараз так само потрапілі. Ну і што ты будеш з ім рабіць, слухай, калі ён так... Сука. Просто, блядь, такая маруда тупая. Як ты мяне бесіш, Маккензі. Просто, бля, горшы выжывальшчык у гэтым. У гэтай гульні, на мой погляд, асабісты, уласны. Так. Яшчэ кубачак. Я вось нешта не зусім разумею зараз падыход Hinterlands, а менавіта вось гэтага левел-дызайнера, які гэта рабіў. Бо мы па гэтай сцежцы, выбачаюся, але шпацыруем, падаецца, дастаткова даўно. Нават я ж падбягаю, як у горах шаленства. Давай, пафіласофствуем яшчэ. Наперадзе яшчэ будзе 2 воўкі, мне падаецца. Пакуль што мы 2 сустрэлі толькі. У нас бывае яшчэ колькі шляху. Так, адпаведна, я думаю, што нам няма чаго марнаваць час на лут, збіраючы толькі зброю, набой. Запыхаўся. О, ужо вы там. Ужо нас чакаюць, ужо сустракаюць. У свае абдымкі нечалавечыя. Так, ну на гэтыя трубы не заскочыць, каб было бяспечна. На каменчык можна было, дарэчы, стаць, калі яны раптам тут непадалёк. Калі яны далёка ад нас. Там возера злева. Беглі. Няма тут на што ўзірацца.
Так, трапляй не маем. Вось гэта было, бляха, шалёны стрэл. Яшчэ адзін. Да я пакрысе ўжо. Нармалёва так страляць пачаў. Вось параўнаце проста са стрэльбой, як... якая яна... Пайшоў прэч. Гаўно. Ага, нас доганяе. Гульня кажа, нікуди ти не пойдеш, пакуль ти його не заб'єш, або ён тебе не загрызе. Бачите? Вертайся у Far Cry. Ну, This pack is getting kind of heavy. давай скористаемся ліхтариком. Так, каб хтосьці мне подказаў, дзе тут у нас зброя можа быць, а? Тактычная куртка нейкая. Ось тут вядома. I think I can use this. Ой, няўжо прыйдецца зараз. Не прыйдецца. Так, вось гэта мне трэба ўзяць з сабой. Вось гэта возьму, вядома, так. Што за валіза? Это просто мэбля мясцовая. Кава абавязкова. Ну, хай будуць, не ведаю пакуль на што, але хай будуць. Так, все, запускаем. Ну что, давайте, дзяўчыны, вы там павінны спампаваць усе дадзеныя, якія вы там назбіралі сабе. That's the last of them. Куды не прайсці. Вяртаемся да этого, кажа. Да мне не падабаецца. Чакай. У нас жа ж таймер ужо скінуўся, я спадзяюся, гэта. Stop coming at me. Армейские не. Гэта так. Это я возьму. Не бери гэта. Махляры кажа. Безумоўна. Так, трэба толькі знайсці шлях вось тут. Нам бы яшчэ паесці і... І што? Так. Адрамантаваць бы вопратку нашу, было б шыкоўна. Поднимайся. I see 3 green lights on the board, and a bunch of this old gear seems to be powering up. А, живая. News. How's it looking out there? I think I've seen the worst of it. Холодно. The pressure in the system seems to have dissipated, so that's one less thing to worry about. Great news. How we're at with preparations coming? She's in heaven. Haven't been able to get a word in edgewise since the power came back online. She's been running from system to system, and I am just trying to stay out of her way. All right. Let's hope our plan works. Tell that man to stop fooling around and get back here on the double.
I gotta go. If the big Aurora appears before we're ready... I remember. Your life's work down the tube. Exactly. Be careful out there, Mackenzie. And get back to us soon. I'm on my way. Видатно, добре. Тобто, коли нас уже чекають, я міркую, що ми тут можемо зостатися. Давай так, я зробимо як і раніше, тобто. Тут же у нас світло є. Значить, заховаємося. Во. Видатно, так, перезаписати. Угу. І так, по-перше, з'їмо щось. Треба покинути ще собі кришечку. О, зосталося шиковно. Так, потім нам треба адремонтувати вопратку. А міновіта. Давай, 24%. Ёб твою налево. Это скидай. Тут нічого у нас нема. 83,99, 62, 24. Можем заменить на гэта. Бо яны цяплейшие. Так, вось тут пранаем, а гэты давай мы разберем. Все равно нам ісці праз ноч. В любом выпадку. Так, капелюшек наш 8%. А пранаем, а балаклава, наколькі я разумею, так, уже 2. То бок нам трэба вось гэтае. Разбираем. И другую шапку так само разбираем, как тканина была. Вось гэтую. Так, я памятаю, у меня было там пару кавалачков скуры. У меня есть магчымасць адрамантаваць вось гэта рамонт. Гэта асноўнае. Толькі каб... Не, ну ты разумеешь. И я с тобой згодны. Гульня просто, блядь. Не дае магчымасці пагуляць нармалёва. Так, а вось гэта вось кідаем. Потым гэтае вось апранаем, а гэта кідаем. Вось гэтае вось апранаем, а вось гэтае кідаем. І тут вось гэтае апранаем. Так, капелёшки я мяркую лепей з сабой забраць. То ж такі яны прасцей. Так, выпиваем каву. И идем. Good. It worked. О, подох. А где мы там, до речі? А, нам треба сюди прийти ніяк. 3 кілограми. Feels like night is coming. Ну, зрозуміло, що ноч не доходить. Пошли. Так, у нас, нагадаю, ёсць яшчэ энергетик. То бок, раптам нейкі трос, то мы зможам яго пераадолець. Все будзе добра. Так, ну надвор'е такое. Дадаць да гэтага яшчэ, што у нас у рэвальвере не так уже шмат набояў, 17, гэта прыблізна, каб адбіцца ад 4-5 ваўкоў. Я мяркую, што па сюжэтцы тут не павінна быць іх. Ні зграі, нічога. Мост. Угу. Як заўсёды. Кістаецца. Не хачу глядзець. І не кажы. Бляха. Не чапляйся. Ось так ось.
можна паглядзець? Тут няма на што глядзець. Распрацоўшчыкі сказалі, не патрэбна гэта вам. Няма на што ўзірацца. Давай сваімі кульцяплямі. Кіруй у бок хаты. Хоп, і гук вырубіла. Дарэчы, уже другі раз заўважаю, што гук ветру знікае у Вінтэрмьюце, у 5-й часціне гэтай. Мяне накідвае гэта на думку не вельмі прыемную наконт Хінтерланда. Штосьці яны там у сваіх кулуарах не надта добра робяць, і нейкія сумневы цяпер закрадаюцца наконт другой часціны, што яна будзе нечым выбітным і вартая моцнай увагі. О, зноўку з'явіўся вецер. Лёха, а мне здаецца, ці ў цябе быў іншы аккаунт? Ён па-іншаму неяк называўся, не? Там, падаецца, з малой літары было напісана. Топ-топ-топ. О, усё, туман развеяўся. Можна хоць паглядзець уніз. Трошкі. Дреймер на твитчы зменьваць нік можна. А я не ведаў. О. Усрацца. Ой, бля. Нас пума чакае. Бля. Бля, што робіцца? Памятаеце гэты мімасік? Бля, што рабіць, што рабіць? А ў мяне ніхуя няма на яе. Вось гэтае гаўно, гэта гаўно. Ну, блядь, добрый вечер. Ой, божух, ну як я хацеў бы, каб гэтага не было, але ж ой-ой-ой-ой, што ты будзеш рабіць, а? І гэтае ж гаўно недзе чакае, бо тут калідор. Мяу. Так, усё, у нас няма. Oh shit! Is that what I think it is? А вось яна ідзе. Яе просто там поставілі акурат на праходзе. Яе не абысці. Так, гэта пума. Так, і што гэта было зараз? Так. Можа быць так заскрыптаў. То, што яна кідаецца, вядома. Too heavy. Блядь, у самы пачатак. Ты сур'ёзна. То, што яна кідаецца, і што там такое вузенькая, ведаеш, шчылінка. Просто ашалець. Good. It worked. Так, тут ведаеце, што трэба? Трэба выкарыстоўваць вось гэтыя рэчы.
Ось так. Ну і давайте на пачатку... Так, мы захаваемся на падыходзе, калі мы там побачым гэтага аленя. Захаваемся там і будзем пачынаць адтуль, будзем спрабаваць альбо вось... Ну гэтай пуркаўкай можна, вядома, яе забіць, але ж трэба неяк так трапляць удала і ухіляцца ад яе яшчэ. Я вось не... Потому что пакуль я цэлю, я не магу рухацца. А ён... Ну так, даволі хутка падымае зброю. Дарэчы. Too much stuff to carry. The air А чаму? is funny, like metal in my mouth. Давай заправ. І скідай гэта ўсё. Не, яшчэ 2 кілаграмы. Варта скінуць. Так, давай, апранай. Апранай. Гэта кідай. Тут таксама гэта апранай. А гэта скідай. Тут. Не, гэта я пацягнуў ужо. Вось гэта 24, тут 35. Кидай. Усё, добра. Так нам будзе лягчэй. Oh shit. Та ты яшчэ не ведаеш, што там наперадзе проста. Так, яшчэ трэба падумаць, ведаеце, над чым? Над тым, каб залезці троху вышэй кудысьці. На нейкі каменьчык, скалу, укараскацца, каб яна не магла туды заскочыць, мы яе проста будзем адтуль троліць паціху. Ну, гэта, бачыце, мясцінам, дзе знікае вецер. То бок, адсутнасць гуку прывязаная да мясцовасці. Такі цікавы бах. Так, яна была злева. Яна была злева. Трэба падумаць. Штосьці мне там не ўзгадваецца, каб былі нейкія каменьчыкі бяспечныя. Каб мы маглі спакойна сабе дазволіць прайсці паўз яе. Ну, штосьці падобнае, нейкі такія, ведаеце, залезці і ўсё, і расстрэльваць яе. Ось як гэта, вось тут вось прайсці туды на бок. Так, вось гэты алень наш. Зберагаем гульню. Давай, перазапісвай 5-ю. Пойдем адсюль. Нейкі разряд духату зрабіў. Ну, штосьці такое, но... Незразумела навошта толькі гэтае пакуль што. Ведаеш, што мне пакуль... Ну... Не магу сказаць, што на 100%, але не падабаецца, можна вось так выказацца неяк. Гэта тое, што нас прымушаюць ісці па аднаму шляху. То бок, чым гульня гэтая прышпільная тым, што мы самі абіраем шлях, мы можам забіваць медведя ці абысці яго. Вось, патрэбная нам скура, не патрэбная, ну і гэтак далей. А тут у сюжэтцы у цябе няма магчымасці гэтай. Тупа ідзеш, вось зараз нават калі мы аднаўлялі электрычнасць. Oh shit! Is that what I think it is? О, не, нас сюды не пускае.
Так, я вось на гэтыя каменьчыкі магу падняцца. Так, ты зараз будзеш падымацца яшчэ 2 гады, падаецца, так? А тут у нас, чаму я вось зараз затупіў, гэта толькі праз тое, што ў нас тут вецер у твар. Ну, давай. Яна выйдзе скуль-небудзь тут, не? І халера ўжо не бачна. Ага, тут снег. То бок паставіць пуму уначы. Так, но яна сюды не выйдзе. Яна сюды не хоча выходзіць да нас. Яна выбіла мне, бляха, рэвальвер. Ой, які цудоўны момант. У нас яшчэ ліміт па часе. Вадзім, вітаначкі. Кіці ў спакой заставіць, пакінуць. Ну, блін. Што я магу сказаць у такім выпадку? Прабягаць толькі трэба. Атрымліваецца так, выключна на шпрыцах, калі яна там ужо блізка цябе да смерці збівае, выкарыстоўваць шпрыц і бегчы далей. Гэта адзінае, што можна зрабіць. Так, у такім выпадку, калі такое лайно, ну што, паспрабуем. Мяркую, што нам не трэба тады губляць зброю. Давай мы яго схаваем. Памятаю, хтосьці паказваў, недзе я бачыў нейкі ўрывак, як мансіць яе, як ухіляцца. What the hell was that? Я вось не памятаю, якім чынам. Бо наколькі я... Не, проста глядзець на яе і стрэйфіцца не працуе, наколькі я памятаю. Я ўжо некалькі разоў так спрабаваў рабіць, яна мяне чапляла. Паглядзім, карацей. Oh shit! Is that what I think it is? Так, ідзем тут. Cougar. Так, можна, але ухиляцца складанне. І што, ты тыпу загрызла нас, ці што? Ну, дзе ты Stop там? that blood loss. Яна нам дасць магчымасць сысці, ці яна будзе пераследаваць зараз? Бо я зараз разумею, што мы проста трыгернулі сюжэт у пэўную кропку. Ну так і ёсць. Вось брама. Now, gotta get back to Suzuki before it's too late.
Зачиняй дзверы, бляха, пиздишь ты языком своим. Это вам не лось. Ну так. Не... Ёб твою мать, ну только поглядите на стан здоровья. Вы бачите? Тільки всяко ляжеться. Так, духота, так. Може, по сюжету так і треба, каб ти побитий повернувся. Так і ёсць. Так і ёсць. Я думаю, мабуть, нават нема чого тут лутаць. Хадзем до гэтых дзяўчын. Ну, такое непрыемнае ўражанне. Не ведаю, як вам, а ў мяне вось ад гэтага непрыемнае ўражанне зараз. Я выбачаюся. Это ў чатик даслалі паведамленне просто, што згарнула гульню. Дзяўчына, вы дзе там? You did it, Mackenzie. Yes, Я good заўважыў. work, young man. It was no trouble. Now, do you have everything you need? I think so. I still have a job for you. Right. Please, accompany Jace up to... I can handle that alone, Dr. Atwood. He's already done enough. Accompany Jace to... With tonight's Aurora, we have a chance to pull the data now that the systems are nearly back online. But I'm not sure Jace can handle the next part alone. I don't need any help. We need to get the data from the buffers back into the mainframe and then to the scope's relays for processing. But for that to work, we need the benefit of the program. The program? Just a little something I put together during my graduate thesis. It's a brilliant bit of coding, and without it, we'd be dead in the water. Okay. So, what can I do? The next parts are all about perfect timing, and we each have a part to play. I'm sure I can handle the telescope. Nonsense. This is too important to let pride get in the way. Once more? For good luck? Let's not make this a habit, okay? Works for me. You two had Падчас better get магістарської moving. праці We're running out of time. звичайно шматлена пишуть. Ну, потому що ніяких, бляха, досвідченості нема. Так, до апаратних ходім. Ходім. А я вас зараз не вельмі разумею, што яны робяць. Это чамусьці нельга рабіць удалённа? То бок праз нейкі доступ з іншага кампа. Трэба ўручную пераносіць. А чаму вы ідзіце і маўчыце? Учапі і за сраку хаця б. Можа піскне. А то ідзе як Could they have NPC. built a more confusing space? О, нарэшце. А яшчэ што-небудзь скажаш? Цётка Тэрмінатар, глядзі. Ты мяне не гэтае? Не пхаеш? Не цікава. Я ўжо спужаўся, што я не туды пайшоў. Давай, ганяй. This place is old, but it has good bones. Фактычна. Памяшканне старое, але ёсць косці, як кажуць амерыканцы. Боже, ну колькі калідораў. Дзякуй Богу, што далі магчымасць дабегчы. Вот кіраванне. Feels like the whole facility is slowly waking up. That Aurora is a real mystery. It's almost like magic, really. Я гэта бачу, а Маккензі няма што дадаць? А Маккензі, ну ты хаця б я не ведаю. Involved in building this facility. Staggering. А навошта цягаць, калі ёсць гелікоптер?
можно просто поднести и все. Так, что у нас тут? Нічого цікавого. Людзі, якія будавалі, нават не здагадваліся, наколькі важным гэта ўсё будзе. Так ты шо? Навукова-даследчы нейкі інстытут, і ён будзе неважным. Вось гэта дзіва дзіўнае. Ну вось куды страцілі распрацоўшчыкі увесь свой час, паглядзіце толькі. Вось на гэтую карцінку. Замест таго, каб зрабіць нармалёвую пуму, яны зрабілі вось гэта. Дзверы зачыненыя. А чаму зачынены? Та проста таму што. Бо няма чаго. А навошта тут мышка ляжыць? Хто тут што ёй рабіў? Well, well, there she is. Радыётэлескоп Сузукі. Я уже поглядел. Lit up by the aurora, no less. I've never seen it so bright. It's massive. Let's hope we're not too late. А навошта спазніцца? Я не... Так, я зараз вось скончыцца гэта. Time to get this party started. There's a fair bit of interference. Keyboard is glitching a bit. Can't be helped, we're way past long shots at this point. Loading the program. Now. Are you in place? I'm seeing some spikes on the sensors at the peak. Shouldn't be long now. What do you need me to do? Okay, this is the tricky part. I'm gonna have to run the program and update the code in real time to modulate for the aberrant magnetic field and... Jace. So I'll be busy focusing on that. Meanwhile, once the telescope grabs a signal, we'll need to follow the source. The new data will help flush the buffers, and the data in the buffers will get pushed to Dr. Atwood's workstation for processing. It's an archaic system, but best I could do with 30-year-old technology. I'm still not clear on what you need me to do. You're a pilot, right? Так. Yep. Know how to adjust your heading to follow a radar beacon? Yeah, I have a pretty good idea. Same principle. Grab the big metal wheels at the base of each leg of the telescope sensor assembly. You'll see a bunch of numbers around the edge. When my program outputs specific bearings, I'll shout them to you. And then you have to find a way to match those bearings as quickly as you can. Sounds easy enough. The timing has to be perfect. Like exactly. Механіка открывання сейфу. Did you say you got here Будем after колы crashing your крутить. plane? Don't start. Get ready. I'm seeing some power spikes. Something big. It's happening. Штосьці пачынаецца. І куди нам? Нам от тыя дзверы зліва, Get я ready, так Mackenzie. разумею. Ось сюди. Ці не? А, вось колы, тут. Чуеш, дзяўчына, то я не ведаю, куды мне бегчы. О, кола ёсць. Адное, правда. Ну давай, ходим. Тут What a посход. mess. Look for the wheel, Mackenzie. Шукаем кола. Поспешай краху, но тут ты тягнешься, як на позавчора, на паслязаўтра. Так, вось одно коло ёсць. І што мы робім? 141. Хіба што так яно па-нямецкі. Готово. А другое коло дзе?
How am I supposed to find anything down here? There's gotta be a way through here. Я на наверсе мусить быть. The dish is huge. Давай. That's it. We're getting close now. Keep going. Okay. 67 degrees. 67. 67. 100. Давай, все, подбираемся. Готово. Jace? Everything okay over there? Don't worry. Keep going. Last bearing incoming. Come on, you sweet, sweet program. Don't let me down. А у сенсі третє коло. А що воно робить третє коло? 156, Mackenzie. Get to 156 before the whole thing blows. Що? Чому це воно повинно вибухнути? Алло? Ну чим там займаєтеся? Что, блядь, за... Российская ядровая подводная лодка, это як? Бля, я забувся, 156 було? Ці ні, 156? Now, Mackenzie. Так, 156. А, блядь, просмажила нас кругу. З тебе мієт. Бачиш, дівчина, ти просто повинна це зробити. За такое ти просто мусиш це зробити. Бля. Все спалило к ебеням. She did the most any program can hope to do. Her job. Now let's hope Dr. Atwood got what she needed. Because this gear is toast. Докторка? Чекай, чому лікарка Етвуд переклали? Я наш доктор наук, а не лікар. It's coming now. All the data. Пішло, усі дані просто льються з буферу. Спрацювала. Oh, thank goodness. I'd hate to have to Аліра restart my Берно. PhD. You did brilliant work, my girl. Absolutely brilliant. We just need to keep the data flow. Етвуд, ти бачила, що я зробив? Continuous flow, uninterrupted. Джейс How long ніхай before the там data is ready зробила for такого. analysis? These are old systems, and it takes a while for them to crunch through the numbers. It'll be hours before we'll... Заєбця. Well, shit. What the hell just happened? It's not the power this time. Geothermal plant's still showing up green on the board. Some kind of overload or emergency shutdown. What now? І що Now we зараз? do this the old-fashioned way. We start combing through the numbers. Мануальні розліки. I'll get us some light. А у меня есть. Могу поставить. Do you see anything that would indicate the level of K-index we might expect to... Shush, girl. Let me read. Я собі я начитаю у Do you want me тишині to grab a тільки. printout and I... Could it be a G10? G10. Is there something I can do? Aha! Here it is. Here it is. There it is. What do you see? Маккензі молодчина. Я б те саме сказав би. Просто каб патролить гэту дуру. Що він не здогадувався? Про що я? Why did it have to happen in our time? У наш час. Що стало? British bastard? Так, Please explain. до холери питанню. Ну, витлумач. For you to fully understand would take more time than we have. I'd have to go back more than 150 years. I like a good story. I think we deserve some answers. Very well. In 1865, a British scientist and naval officer was tasked with supporting the research of a scientific team, seeking to create a kind of communication that could travel over the air. The Admiralty felt that dependence on the telegraph was holding them back. This Navy man was inspired by stories he'd heard about the Carrington event 6 years prior. At the time, the largest geomagnetic event ever recorded.
He had heard that the abundance of static electricity in the air had powered telegraph lines, even after the operators had unplugged them. Fires broke out due to this geomagnetically induced current. It got him thinking. The scientist's research led him all over the world, and he began to piece together a picture of the Earth's geomagnetic profile, and something about the operation of the sun and its effects on the Earth's magnetic field. Remember, this was 150 years ago, and well before they had the equipment to prove any of this. But a theory began to take shape in his mind that suggested the sun went through cycles of geomagnetic activity, waxing and waning, but sometimes spiking inexplicably in dramatic ways. The historical record held evidence of many of these events, but in pre-industrial times, the impacts were more subtle. Even in the mid-1800s, there wasn't enough power infrastructure to really feel the impact of these spikes, so it wasn't of grave concern. But the growing dependence on telegraphy suggested this shouldn't be ignored. And this scientist predicted that if the level of electrification continued to grow exponentially, as was predicted, this would create a serious vulnerability that could be exploited by their enemies at great cost to industry and society at large. He was given a secret commission from the Royal Geographical Society to prove his theories and to come up with a strategy that would ensure the British were in the strongest position to exploit any such geomagnetic disaster. Сценарист тут явно After старался. another decade of research, this scientist began to suspect that this geomagnetic current that existed all around them could impact many other things, and more deeply. He began to study migration patterns of animals and gathered evidence of whale strandings, bird die-offs, and other unexplained mysteries relating to animals' innate abilities to navigate vast distances with great precision without the benefit of modern tools or equipment. Eventually, he knew he had to travel north to the Arctic to really test his theories. And in December of 1865, he took a ship and a crew of Navy scientists and mariners in a specially commissioned research vessel, a modified bomb mortar ship, fashioned after the Terror and Erebus from the ill-fated Franklin expedition. His ship was named the HMS In Tenebris, and he took it and a crew far above the Arctic Circle, along with an array of unique recording equipments he had crafted himself, with the hope of collecting data to support his theories. This scientist and Navy man was Captain Edmund Wintermute. The word in Mackenzie's secret message. Я без іронії, It was a якби цю всю person's історію грамотно і комплексно унормувати, це була б непогана історія. Wintermute's mission was Да, to і collect зараз data near погляжу. the Arctic Circle, and he and his crew were also tasked with the goal of resupplying a small Navy research outpost that had been set up as part of Wintermute's program the year before. Some of the crew on Wintermute's ship was designated as relief for the outpost's crew, and Wintermute was meant to bring the replaced men home to their families. A few days away from the Arctic Circle and 2 days from their destination, Wintermute recorded increasingly active aurora and other geomagnetic activity around the ship, including St. Elmo's fire. But he also noticed something else. As evidenced by their journals, many of the crew were having trouble sleeping, with some experiencing full-blown insomnia that worsened as they traveled further north. Some were also beginning to forget things, their journal entries occasionally slipping into childlike language or outright gibberish. 2 days out from their destination, the night watch rang the ship's bell to announce a man had gone overboard. The man, an experienced mariner, had been observed to simply walk off the deck of the ship. By all rights, a calm and dependable sailor. This event shook the crew's morale. Маккензі Wintermute випадково did his знайшов best to залишки keep them експедиції focused, but Франкліна. he was still inexperienced as a ship's Ну так, було б captain. цікаво знайти Always more старий the scientist than корабель. sailor or navy man. І обсталювання But he тої could старої, tell може, the men записи were ще корисні. increasingly becoming anxious, even distrustful. Walked off the ship and straight into the water.
Exactly. But things got even stranger after that. When they arrived at their destination, a small island surrounded by sea ice, they found the Navy observation camp that Wintermute had set up the year before completely abandoned. The shelters were mostly destroyed, the relentless Arctic winds having shredded their canvas. The sled dogs were killed, some seeming to have been eaten. Many of the men were found dead, their bodies frozen in their beds, some showing signs of having been attacked or murdered. Yikes. Keep in mind, the Franklin expedition was still fresh in the public imagination during this time, including all the rumors of cannibalism. Wintermute could tell some of his men were nearing their breaking point, so he sent them back to the ship and took only a small group of trusted officers with him to search the rest of the small island. On the far northern side, in an icy bay, they found the remainder of the outpost crew, their bodies frozen solid in the ice. Some appear to have walked in and simply frozen in place. Jesus. And I thought we had it bad. Гляньте першу другую серію Not терор wanting to completely атмосферно. abandon his research, Ну, but also коли буде recognizing the можливість, fragility of his погляжу. situation, Wintermute kept a small group of trusted and hardy men with him. He offloaded sufficient provisions and equipment for them to survive up to 6 months, and sent the crew and the Intenebris back to London, with the request that they send a rescue ship to pick them up. That's dedication. But what does it have to do with our data? I'm getting there. Months later, the relief ship returned to find only Wintermute remained. He had left books of scrawled notes, data he had gathered using his novel devices, sketches and observances of the men he had kept with him, and a detailed diary outlining their slow but progressive decline into a kind of fugue and madness. Wintermute was accused of murdering the men, brought back in shackles, and once back in England, summarily court-martialed and committed to a sanatorium. His equipment, journals, and the data therein were hidden by the Admiralty, and the Royal Geographical Society renounced Wintermute's membership and denounced his research, claiming he had gone rogue. His work disappeared for over a century, until I dug it up. Why haven't we ever heard this story before? Exactly the Только question you что тебе should be сказали. asking. I had encountered odd and inexplicable references to his research, but always leading to dead ends. I finally managed to get my hands, through no small feat of my own canny research and a dogged determination, I might add, on a few of his earlier papers. It wasn't easy, believe me. A woman, let alone a woman who isn't white, had to work 10 times harder to get access to this material. But I managed Глядишь to на тебя, do я бы не it. сказал, что ты I темноскорая. spent the next 20 years piecing it together, tracing the fingerprints of Wintermute's theory, collecting his data, analyzing, and then adding to his research with research of my own using increasingly modern Ирен equipment. Гайнц, And угорая the more I Франклина. dug, the more data I collected, the more worried I became. Because not only had Wintermute's original fear come to pass, that the world had become dependent on the electrical grid, a technology that would easily be taken offline should any Carrington-level geomagnetic event occur, but even worse, that the Carrington event of 1859 was like a tiny spark compared to the massive, overwhelming storm that might come in the future. I started to talk to others about this, but of course, people thought I was crazy. They ignored me at first, then started to denounce me, and then ostracize me. Until I eventually found myself so far on the fringes of accepted science that I was entirely isolated, with nobody to trust, nobody who would believe me. I lost my job, my marriage failed, all my academic credentials were thrown into question. Ah, this explains something about your reputation, Dr. Atwood. Nobody would believe me. Except for John, who you met as Jeremiah, Mr. Mackenzie. He was a young corporal in the Canadian military when I first met him. Handsome, as I recall. It's a long story on top of an already long story, so I won't tell it all here.
But the important thing was he was stationed at a radar observation post along the dew line, far north, and started to observe some strange things of his own. He followed the trail, which eventually led him to me. Then when we got together, there were sparks, I tell you. To be believed by someone Згадала бабка і it was молодухою like a була. drug. We worked to uncover more data, and he kept his eyes and ears open, using his military connections to gather more information carefully. And he moved up the ranks, but always stayed under the radar, putting his career aspirations aside to ensure he could stay close to the facilities we needed access to. But it was never going to last. At one point, he was caught accessing some classified data shared with our NATO allies, and they thought he was spying for the Russians, so they put him in military prison. And we lost touch. Years later, he actually found me here, at the radio telescope. He was a changed man. His fire was gone. They'd somehow broken him. He said he still believed, but he couldn't be part of this journey. And that's the last time I saw him. That was more than 20 years ago. I can't believe he's still alive. And on Great Bear, no less. You То иди can't до его. possibly believe that's some kind of coincidence. Jeremiah being here. What are you suggesting? Isn't it obvious? He stayed here for you, to be close to you, to keep watch. He's been here ever since, close by, in case you might need him. And as soon as he saw the Aurora and what it could do, he knew. He saw the signs. When I met him, he was nearly killed by a bear, and when I left him, he was still not much more than half alive. Otherwise, I'm sure he would have come here himself. But he sent me to warn you. He made me promise. And he knew by then what that promise would mean. He sent you in his place. And it's a good thing he did, because now we have the final piece. This is the answer we've been looking for all these years. Do we finally have it? I think we do, dear. I'm not following. All my research here, and Jace's since she joined me, has been to try to anticipate, to get ahead. Ahead of what? The next big Carrington-level event. The thing Wintermute spent his life also searching for. And others, lesser scientists, industrialists, crackpots, even here on Great Bear. The island's unique geologic strata and northern latitude created a perfect test bed for geomagnetic research. Even a few decades ago, a German industrialist named Rudiger. But that's not important. Dr. Atwood, do we know the terminus? We do, my dear. And when is it coming? Do we have time to prepare? No, dear. It's already too late. It's already started. What does that mean? It means we're in a new geomagnetic normal. What you've seen so far is really just the beginning. Things will get much worse from here on out. But how long will it last? Carrington was over in a few days, weeks at most. Oh, this is much bigger than Carrington. How long, Doctor? I hesitate to say. With the data I have, I can only offer a vague range. 40 to 400. Hours? Гадов. Days? Years. Wintermute tried to warn us 150 years ago, but nobody listened. And now we're at the very beginning of a geomagnetic storm. A disaster of such proportion we've not seen its like in recorded history. The power grid is down. Everything humanity has built over the last 100 years or more, based on technology, electronics, everything based on the integrated circuit, electricity, it's gone. It's all gone.
Nature is changing, and soon we'll begin to see the impact on people. We won't emerge unscathed. And this period of darkness will last from 40 to 400 years. A new dark age. Дакладнасць гэта не вашая рыса. And what Памыліцца humanity ў will 100 exist разоў, on ну the other такое side of сабе. it. I cannot even begin to guess. Then I need to warn her. I need to get to Perseverance Mills. You're talking about your ex-wife, the doctor? Astrid will be there. And she needs what's in this hard case. What's in the case, and what kind of doctor? She's a researcher. Insomnia, memory loss, fugue states. I think she stole some experimental meds. She's trying to help a friend, a child that's suffering from some mysterious illness. I'm not sure. Go to her. Regardless of what's in the case, you can bring her here. Her and anyone else you care about. We have to think about the survival of the species now. А що тут робіть у горах? But what can we possibly do here? Oh, Jace, my silly girl. Have you forgotten what this facility is built on? I just know it's some government thing. Before it was repurposed for use with the radio telescope, this was an observation post for monitoring satellite communications. Mostly American, Russian, some Chinese, Cold War stuff. But why here? Who would think we'd be spying from here? Exactly. A few floors below us are the magnetically shielded dorms and storerooms designed for the folks who used to live and work here back in the Cold War. Що робіть у The whole горах? place Жрать is і basically a розмножуватися. big bunker. Тут нема що їсти, погляді, and the тут team нема that ні built the дерев. geothermal plant left various supplies behind. Exactly. There's probably Вельми enough мало dry rations ягод, and але assorted ягоди supplies ти вже there не to feed виростеш. dozens До of речі, ніхто people не for a займається couple of господаркою. years. Теплицю внутрі Survival of ніяко the не species, ставить. huh? I'm afraid so. Then I better get to it. Але калі выйсці, напрыклад, да Мілтона, то там ёсць што рабіць. Ну што, наступная задача знайсці Астрид. Так. Мы ж тут недзе ўсё пакідалі. Лера, у нас запалак. Да. Лера, трэба скінуць будзе гэтыя прыпасы запалак. Так, я памятаю туды. Вось так. Ну, гульня, ты ж не будзеш нейкі ліміт мне тут усталёўваць. Што мы тут, бляха, не можам знаходзіцца, пакуль не адрамантуем усю вопратку сваю, правильно? Так, гэткая. 7 шпрыцоў. Так, 3 бутэлькі. Гэта зашмат. Скідаем. Ну, давай так, 4 мы тут пакінем. Усё змарнавала мне гэтая паскуда каціная. Так, далей. І гэта нам трэба так. Не, разбіраем. Можам, дарэчы, да раніцы пасядзець, калі дазволяць. Так, што у нас яшчэ не апранутае? Вось гэта. Так, готово. Тут 18 усього засталося. Холера. Так. Ладно, ремонтовать. Добре. Правда, 51 отсоток, такое собі. А тут у нас
нас ёсць нейкая скура ці не? Мне падаецца, скуру я ўсё выкарыстаў. Так, давай. Ремонт. Так. Гэта вядома. $75 неблага. Давай пальчатки. Нам трэба ще знайсці скуру гэтую. Так, 75. Каб сабе адрамантаваць боты. Яшчэ ёсць адна, добра. Усё, скура скончылася. Давай паглядзім па тканіне, што мы можам яшчэ зрабіць. Гэта хай будзе. Такое сабе. Вось гэта давай. Так, 78-62. Шинель трэба будзе адрамантаваць. Так, кажну две. Шыкоўна. І гэта ў нас яшчэ ёсць тканіна? Ёсць. Так, што засталося? Давай глядзець. 86-99. 80-80, 75. Няблага. Можна ісці. Так. Вядома, мы гэта з сабой забіраем. Шкада, што адназародная, божухна. Хаця б два было набойчыкі. То было б лягчэй. Так, леску кидай. Хаця лог гаўняны ўжо пашкоджаны ўвесь. Так. Тут няблага. Ліхтар гэты з намі, я так мяркую, назаўсёды можа застацца. Кидаць на яго не трэба. Ну. Гэта дакладна не варта. Цікава, у мяне было 3. Я памятаю, я браў з сабой 3. Это такое гона. Так. З вопраткай разабраліся. З гэтым усім. На всялякі выпадак хай будуць з намі. Хаця гэта кілаграм ажно аж. Так. Кніжка. Ну гэта трэба, бо ён у нас не надта добра распальвае вогнішча. Так. Папіць кавы. Можна ісці. Усё. Так, дарэчы, я толькі заўважыў, што ў нас цікавая сітуацыя. У нас на ютубе каналу 2 гады, на ім 360 падпісчыкаў. Вось. І ў той самы час, дарэчы, нам куды? Усё, вяртаемся сюды. І ў той самы час Twitch, якому год 179 падпісчыкаў, што азначае па сутнасці палову. І пра што гэта кажа? Правільна. Пра амаль аднолькавыя, і гэта падвісанне ўжо мы бачылі. Пра амаль аднолькавыя умовы распаўсюду. Часціна 3. Не нашкодзіць. Яшчэ гадзінку можам пагуляць. Непахісныя млыны. Нагадаю, тут у нас прыйшоў Мэціс, паскуднік, вось ён. А гэта ягоны сын Донар, так ці не? Яшчэ больш адбіты за Мэціса. This is your patient. Ага. And in case you're thinking of letting him die, consider this a little
extra incentive to keep him alive. Astrid. You don't need to do that. I need you focused. I'm a doctor. I'll do whatever I can to help your friend. He's not my friend. He's my son. He dies, she dies, and then you die. He's lost a lot of blood. And his injury looks infected. There's a fair bit of bruising around the torso, suggesting there may be internal injuries. Tell me what happened to him. There was an explosion. Then a lot of heavy stuff fell on him. How did you know to come here? We heard on the radio. Shut it, Vachon. You always did talk too much. You never mind that. Just fix Donner. For internal injuries, there's not much I can do with the equipment here. It's too rudimentary. Normally, he'd be airlifted to a regional hospital. You'd better figure something out. I need some better gear, like an emergency trauma kit. Well, you'd better figure out where you can find something like that, and soon. The search and rescue station. They need to keep it stocked as emergency backup for remote communities like Perseverance. There's medical supplies there. Where is it? Along the old logging roads, north of Desperation Bay. Very rough terrain. It won't be a fast trip on foot. Well then, Doctor, you better get going. I'll get the supplies and I'll be right back. And then we'll get Freya out of here. Don't get ahead of yourself, Doctor. Heller, go with her. Boss! Shut up and get going. A little company to make sure you come back. And remember, Donner goes, and your friend won't be looking quite so healthy when you get back. Be careful, Astrid. Так, цікава, што нам пакінулі за нашага гэтага абсталявання, якое мы ўсё знаходзілі. Я ж быў моцна. Look, we've been traveling for hours. I'm not going any further. My friend warned us it was a long walk to the SAR station. Так, I'm добра. freezing. Gotta warm up before I go any further. I guess we can stop for a bit. Listen, lady. Hey, look, a train. Поезд убачыў ён. А дзе мы знаходзімся? Гэта ўвогуле што за лакацыя такая? У непахісных млынах. Так, ну у нас тут, глядзіце, у нас мінус бонус. У нас быў бонус плюс 10 ужо. Так. У мяне благая апранутая, толькі што няма ніякіх кошак, нічога такого. Боты. Это все добра. Так. Так. Адсюль скідаем. Давай 4 Якова Маккензі. Гэта ўсё скідаем. Вопратцы няма ніякай. Добра, лішняй. Да халеры ежа. Да халеры шчэ, сказаў ежа. Гэта ўсё скідаем. Бо гэта бессэнсоўна з сабою цягаць. Так, батончыкі цягаем. Згушчанае малако ў такой колькасці нам не патрэбна. Так, ну гэта хай будзе яшчэ 2,50 ёсць. Давай гэта ўсё скінем. Так, інструменты. Вуды, лук. Не ўпэўнены наконт гэтага. Лук ёсць, добра. Нават сякера ёсць. Так, ліхтар. Заправіць і лішняе скінуць. Добра. А то есть так зробім. Не ўпэўнены, ці нам патрэбна ракетніца. На всяляк выпадак, можа хай будзе. До речі, вечір. Так, тут усё. Тут 5 скур. Ну, треба ремонтуватися будем. Damn, what an ancient piece of junk.
This thing belongs in a museum. You know anything about trains? Nah, not really. Just think they're cool. Bet this track leads to the SAR station. If I could just get this old steam engine working, it would save us a lot of time. Sure would beat walking. But it looks to be missing some control parts. Throttle, maybe? Must be around here somewhere. Так. Щось знести треба, каб вона поїхала. I'll just be over here, looking for some way to talk. Gee, thanks for your help. Давай сюди, в это ось барак. Maybe I can find something useful in that maintenance shed. Я туди йшов. Так, вугельчик. Пойдем наверх. Она показала, они будут некий трос есть, а его ж нема. Не, вугалю у меня хапа. Хотя, з іншого боку, нам же зараз треба буде на гэтым. Так. Нашли необходимую колькость вугалю. Треба нейкі інструменты і запцацкі. Тут дзвяраў няма. А як жа ж патрапіць сюды? Ту-ту-ту. Праз дах. Так, праз дах. О, ля, ще ляжить хтось, відпочиває. Когда нам треба пратрымацца зноўку 3 дні, каб у нас бонус гэты з'явіўся, які быў. Так, маглі б уже неяк, слухайце, гэта не прыбіраць. То, бляха, без 5 кілаграмаў цяжкавата жыць. Теплые боты. Hope nobody needs this anymore. Man, this pack is getting kind of heavy. Well, this stuff will come in handy. Так, ще один пістолет. Валізу можна обшукати. Папірки. Так. Давай-ка я сюди скину.
Медикаменты, які мне не патрэбны. Так. У меня есть, дарэчы, две повязки. Давай гэтыя скинем. Нож. Там вода лежит под столом. Сюда покуль что возьмем с собой. Так. Футболка не, это не. Так. Троху литературы. Шкарпета спортивная. Ні, джинси, дякую, не треба. Зимові ніякі штани би, ногавиці були б лепшими, так? This'll come in handy. Так, занадто шмат гэтых ракет, мне падаецца, даюць. Драўніна, драўніна. Фальшфейры, а тут што? Я бачу сякеру. Сякеру трэба так узяць. Бо у нас сякера гаўняная, вось гэтая. А гэтая лепшая. Так. 44 килограмма мы на себе цягаем. Нож вось гэты скідаем. Тут, мабыць, усё. Так. Ох, божах, на ежы колькі. Так, нам засталося знайсці нейкія там рукояткі, наколькі я памятаю. Нешта па кіраванні гэтым цягніком. Інструменты. І нам таксама не патрэбна яны, гэтыя запалкі. Можа быць карысна, дарэчы. Так, пальчатки, тканина. Бруд. Что там? Знак тканина. Штосьці я пакуль не ўражаны. Ні халеры нема тут.
называется, хлопить. I'm not going to be able to carry this load for much longer. Тут яшчэ вугаль лежыць. Так, чакай. Якая у нас задача зараз? А, усё, нам толькі вугаль патрэбны быў, каб распаліцца. Ну то давай. Что? Важель паротяга. Ага. Так, давай в таким выпадку мы скинем важель паротяга. А гэта можа быць тут? Нет, тут же ж не вагончик. Там гэта ж просто звычайныя контейнеры, правда ж? А не, во вагончик пусть там. I wonder if I can drop any of this gear. Пуфта, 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 пуфта. This will come in handy. Якае стандартнае размяшчэнне прадметаў. Вагончык гэты падаецца вельмі знаёмым. Так, дзе тады можа быць гэтае паскудства? Ну, я ўжо прапусціў вось тут. У гэтым будынку. Тут же ж няма нічога, здаецца. Это просто контейнер. О, олень бегает. Ну что себе. Так, ну давай шукать. Давай сюда. I'm not sure I can carry much more. Не сомневайся, навык. Ошалеть, ты ж только что вышла оттуда. Там трэба на крышу залазить, наколькі я памятаю. Я ж быў там только что. Я ж только что выйшаў праз гэтыя дзверы. Я ўжо пролез там усё. Я просто не знайшоў прыладу вось гэтую ремонтную для парацяга. Для цягніка, карацей, нейкую. То бок вугаль назбіраў, а гэтую дэталь не знайшоў. А тут у нас, бачиш, мы знайшли. Ось это я пропустил, что знайти важель дроссельной заслонки. Як він хоч виглядає. Звичайно ж, інструменти я не підфарбовували червоним, а тут я нічого такого не зауважив, як воно на око тратилося.
Може тут? Ні, тут нема нічого. Побач з гэтым целом. Унізе тут таксама ж нема. Ідзем унутр зноўку. This pack is getting kind of heavy. Так, Любомія, я тут подумал, что нам варто нарешті дать нашей гусцу відпочить. Думаю, мы можем припарковать ее просто в конце колеи. Так, деякі недоволені люди, ніхто не любить гарних ідей, тим наші хлопці, які їх придумує. Але трохи історії, мабуть, все не те, що треба. Так. Все? Тут немає нічого в подказці, де воно буде лежати. Не, не будеш ти гэтага браць, він тобі не патрэбна. Тут книжка. Так, валіза, все гэта я прагледзеў. Па логіцы так-то яна мусіць быць унізе, правда? Там, дзе мы на кухні наўрад ці, у распранальні наўрад ці. Вось недзе ў гэтых ось кабінетах сваіх. Побач з выйсцем. Ось тут, напрыклад. Штосьці з гэтага. Закінуць рукавік сабе на плечы і пацягнуць. Яна у комнатах, типу, як ручка мусіць быць. Вось я нешта падобнае і чакаў, што гэта будзе мусіць нейкая ручка. Як звычайна гэта робяць там вось на гэтых ліфтах, на драбінах, на сходах, штосьці такое. О, я контейнер не пошукаў. Дякую, тканіну у мяне дастаткова. Ось тут гэта. Варштат стаіць. Гідравальны. Нічога нема. Ой, ёб твою мать. Ой. Яны карціну зрабілі з гэтага. І паўночнае ззянне. Будзе цікава. Можа, да раніцы лепей паспаць? Я вось сабе думаю. Так. That should do it. Now to get a fire started in the firebox. Okay, so the fire's going, and that means the steam pressure should start building any minute now. You coming? I just got this fire going. Finally starting to feel like keep my eye open for more coal. It's going. You aren't worried I'll run off somewhere? You? Nah. You won't leave your friend to die. I'll be back as soon as I find the trauma kit. Better О, hurry. ён без мяне будзе. Ой, выдатна. Pressure up. Then release the brake. And... На нижнюю W, вышэйшая W дало. Все. It works. Разобраліся крыху. І а гэта што такое было? Што за маланкі? Павільная ж хутка. Высокая хуткасць дазваляе прабіваць перашкоды.
Хаця на невялікі час трэба паскарацца, каб перабіваць гэта ўсё. А там, дарэчы, воўк, ён цікава, ці да гэтага вязня, так званага сябра, ён дойдзе ці не. Чух. А гэта яны такую цень зрабілі ад топкі. Мабыць, не трэба было ўзяць увесь запас вугаля, бо, падаецца, мне прыйдзецца вяртацца пешшу. А што гэта ў мяне ціск расце і расце без перапынку? Вось так, вось так мы скідаем гэты ціск. Тут вугілля мала не бывае, ну не кажы. Вугалю не бывае. Dead end. Switch the tracks and try again. Так, мы ще тут будемо собі зміняти накірунок. Так, ось треба зробити, правда? Та ідзі ты ў сраку, ну... З гэтымі рельефамі, блядь, ён падскаквае тут. Всё, чапіся, ровно. Гэта куды у нас тут? А, гэта вось гэта, не? Там машина у нас стаіць. О, ля, пячора нейкая. Можна пешки пройсці туди. Помер там сам собі. Падчас паўночнага зяння такое сабе бадзяцца. Looks like the fire isn't hot enough to keep the pressure up. I need more coal. Так. Есть адчуванне, што нам трэба будзе зараз шукаць вугаль. Что, Лёха, такое? Я вось не чакаў, што ў нас тут будзе. Цягнічок. Бачыш? Так, ще паўгадзінкі недзе пагуляем.
Будем зворочвацца. Це, правда, треба було брати той вуголь, який ми покинули на станції. Тягнік слабий, ну так, він малий зовсім. Це ж тим більше він на пару, на пари працює. Cold to get the pressure up. Зараз розгонимося. А, усе, не хапає. Все, выходим, в уголь сбираем. Что ты ледь ворушишься, баба? Куди 20 годин довго? Довго. Ну так, так. Ну ёб твою мать, ну я не ведаю, ну ты клыбатая паскуда, ну совывайся хутчэй. Ну что это такое? Ой, холера, бляха. Ветер, блях, просто не у красную, не у червоную армию эту. Так уже тяжко. Это ж каменчик, каменчик. Невже тут вуголю больше нема? А опять ты участку ту першиню проходишь? Ну так, я на штольки вийшла. Да что за мерзотти, блядь, где уголь? Два ковалки только. Шахтеры спиздили, ага. Все позбирали. Мне чомусь здавалося, пакуль мы ехали, вугалю больше лежало, но але гэта, мабыць, у памяці засталіся выключна каменьчыкі па абапал дарогі, што трапляліся. Блядь, як жа ж яна медленно ідзе? Я не ведаю, ці то ты стрыножаная, ці то што, баба, ну тут просто немагчыма. Выпей кавы. То ледзь валачэшся. Ну, кажи, як аўтамабіль не шкадуеш, што купіў? Не, а чаму шкадаваць? Ён за свой цэннік вельмі танны быў.
Вось, пры гэтым ён жа ж машына-то хоць і 9-го году, але стан у яе добры, таму ўсё добра. У мяне суседзі, ты не паверыш, але гэта ў суседнім доме нават. Гэта вось праз вуліцу. Просто што балкон адчынены. Ну, надта жарка зараз. Вось, таму і так чутно добра. А як аўтамабіль добры, так, добры. Што, шукаем наступны вугаль. Я мне, дарэчы, не трапляўся на шляху. Ай. Хаця гэтаму цягніку... Хоць ты бяры і перагульвай гэтыя піздой. Бо пакінуўшы ўвесь вугаль там... У нас тут, бачыце, яшчэ 2 перашкоды трэба будзе прабіць. А вугалю ніякага няма. Перагульваю ў сэнсе таго, што там, дзе быў вок. Я так маркую, што ў той пячоры быў яшчэ вугаль, які я не збіраў абсалютна, таму што не ведаў. Увогуле інвентары ж былі, так, мне ж былі гэтыя палкі. Звук такі нібы у комнаце свідруюць, а таму што кампрэсар стаіць на мікрафоне, таму калі гук перавышае адпаведную гучнасць, то мікрафон яго падцягвае да адпаведнай вышыні. Я ўжо тут нічога не буду рабіць, праз тое, што... І ўсё, і там нічога не будзе. Блядь, як ты заебала, слухай, з гэтым ветрам... Гэта я бягу, калі што. Гэта зараз дзеўчына бяжыць. Гэта хуткасць. Я уже не буду зачиняць балкон, праз тое, што ўжо... Ну, колькі тут хвілінак 20 засталося пагуляць і ўсё. Блять, вот... Хто прыдумаў гэты ўзровень? Хто прыдумаў геймплей пад ветрам? Каб ты, курва, бляха, па носам сраў. Тыдзень. Ад такой весялосці. Так, мядзеш на холадзе, а ў цёпленькай ванне кайфую. Нішто сабе латэнтны беларус, вітаначкі. Каму што як кажуць. Як аўтэнтычненька. Так. 2 кавалачкі павінна хапіць нам на некаторы час. Ну што, паднялося? Давай. Бо 2 перашкоды трэба прабіць. Выбачайся, як яна ўдала прыйшло паведамленне гэтае. Так, а што мы тут маем? А тут усё пешкі. Па-іншаму ніяк. Трэба ў адзін бок накіраваць зараз вагон гэты. А ў другі бок нас блядь, там вук. А ў другі бок мы паедзем. Дык вось цікава, куды каго.
Давай, давай, давай. Ваўняшка ты ваўчыная. Ай. Да забіты яго, блядзіну гэтую. Вось так не пагуляеш з гэтым. З лукам. Потым як придурак страляеш. Так, там была нога ще. Угу. Так, я пакуль што один кавалачак ці два знайшоў. Зразумеў. Ой, зноў не тое. Ну, добра, што здох. Падыходзіць, пасуе мне такое. Так. Вы чуеце? Триггерит волков. Запаливай давай. Ага. Так, я пакуль што не зразумеў. Там стаяў волк, а туды калі ісці. Так, а значит, ты не фан аўтамабіляў, не той, што сыць па іх. Просто сродак перасоўвання з адной кропкі ў іншую. Ну так. А на што ў сэнсе? Хочаш сказаць, што калі чалавек купляе сабе сцэніка трэцяга, ну, гранд сцэніка сяміместны аўтамабіль, ён... Як табе? Куды нам, бля? Тут пячора. Гэта на чыгунка. Усё. Зразумела. То бок нам трэба вось зараз гэты вагончык пхнуць сюды ў пячора. А самім паехаць сюды. Так, ну наколькі я разумею, яно акурат так і стаіць, каб яно паехала так. Так, сюды. Надаем паліва. Зразумела, тут таксама трэба ось так пхаць менавіта. Цікава. Я чамусьці думаў, што штурхнуць дастаткова на будь-якой хуткасці. Так, добра, паехалі. Там у нас снежная гэтая штука. Добра, чырвоная. Я бачу вугельчык. І паколькі гэта у нас ресурс вельмі карысны, давай збіраць.
Гэта ж раптам што, Лёха, пра аўтамабіль, вяртаючыся да гэтай тэматыкі. Ён жа ж у мяне літаральна да, ну не ведаю, ну 3 гады, ну можа быць 4. Бо насамрэч яны ж усе гэтыя семімесныя, яны ж спецыфічныя, яны і паліва вытрачаюць занадта шмат. Для сябе я, калі старэйшы, вось, напрыклад, ужо падрасце, ды будзе самастойна займацца гэтую справаю, тыпу кіраваннем аўтамабіля, а гэта мусіць быць праз год. Вось, то адпаведна я б сабе набыў нешта гібриднае альбо ўвогуле электрычнае, таму што тут у Польшчы гэта ўсё, блядь, чакай, там яшчэ быў вугаль на ўсялякі выпадак, лепш падабраць яго. Мне гэта не падабаецца, што ён хутка кончыцца. Вось, таму што яно эканамічнае, галавы не б'е звычайна. Вось. А гэты, хоць ён і 1,4 літры турбаваны гэты рухавік, але ж вытрачае паліва, дай бог, кожнаму. У мяне вось дызельная гэтая 2,0 турба, яно вытрачала па горадзе 11-13. Вось, а гэты бензінавы. Так, поехали. Бензінавы па горадзе спакойна жрэ 10, 10-13. Вось пакуль што не вельмі зручныя былі дарогі, скажам так, і шляхі. У мяне ўвогуле сярэдняя 15 стаіць. Ось, толькі што вельмі бадзёра едзе. І зноўку вугаль ляжыць. Добра. Тут уже як-небудзь. Switch the tracks and try again. Так, я зразумеў. Coal to get the fire burning hotter. Троху ўжо надакучылі гэтыя скокі. Так, усё, і потым трэба будзе збіць гэтага аўтамабіля. Ну што, 3-я спроба заваліць гэтае гаўно. Давай, давай, дзе ты там? А ніхера сабе яны, дарэчы, лазяць па трубах. Калі такое было? Вось там 2 яшчэ. Так, цікава. А, мы гэтага б'ем туды, а потым яшчэ купу гэтую зносім і імкнемся туды. Зразумеў. Давай хутчэй. Ой. Як вы заябалі шчыра. Ваўкі гэта горшае, што ёсць у гэтай гульні. Я кажу. Так, ну гэта трошку інакш трэба было рабіць. Узяўся троху ўлева, блях, і ўсё, страла паляцела міма. Давай ўжо хутчэй. Дать паліва. Паскакалі.
Давай, где ты там? І халера не бачно ўжо. Цемрава жорсткая. Так, а ёсць у нас некая кава? Ёсць. Давай выпьем каву хотя бы. Так, я тут бачив. Ось вугільчик лежить. Ну, ніби повинно хапіць. Так не здається? Так, як у нас тут добре? Так, яшчэ одна перашкода. Ну, калі мы уже там доедем. Ноч почалася. Там бы легче спать, до речі. Було б неблаго. Тиск есть. Добре, что тепло на этом тягнику. Це ми далеко, там ще мапу не можу відчинити. Так, з такими зимами електрички не лепший варіант. Все, поехали потихо. Бачу, де ми тут далеко, недалеко. Там ще бачу, купа снегу лежить, ні? О, Патоген, вітаночки. Рада бачить. Ми тут ночью змагаємося, бачиш. Ні холера не бачно. У меня засталося опошнее только 2 вугельчики у кишеньки. Там напереди что?
Так, а во. Мабыць, гэта ўжо чыгуначная станцыя, не? Там ёсць перашкода нейкая ці не? Okay. Looks like this is the end of the line. О, дякую Богу. Дякую Богу. Все, ми добралися. І акурат 20 хвилин. Шиковно. І все, я лічу, що ми зараз просто заховаємося. Так, блядь, где какие-нибудь звери, алло. Холоднож. І все. Ось так. Давай. Нічого не бачно. Ми просто лягаємо спать. 10 годин. Що? Зараз нельга адпачываць, кажа. Не, ну вы разумееце гэта ці не? Кажа, зараз нельга адпачываць. Цікава чаму? Это ваши ліхтарики. Шприцы, повязки. Ходим наверх. Зараз знойдем, что нам трэба, ды будем захоўвацца и развітвацца. На некая бессенсовная ежа. Кава. Можна, до речі, було б собі зробити каву. Есть такая думка. А яна у меня есть? Кава зараз. Кава есть. На 5 кубочков хватит. Так, ведаеце что? Зараз я возьму каву, а мы протягнем... Мабуть, на наступном тыдні. Потому что завтра, я мяркую, Far Cry будем гулять. Ось такія справы. Карацей, захоўваемся. Дзякую усім велічэзна за прагляд, як заўсёды, за ваши падабаечкі, подписки, фолловы і гэтак далей. Вось, мы пойдзем у рэйд на Твічы. А хто там рэйдзіць? Каго там рэйдзіць, выбачаюся. Ёсць Раліф і ўсё. Ну, тады Раліфа. Побачимся завтра. Вось, як заўсёды, падтрымлівайце волю беларусаў, падтрымлівайце Украіну. Надоўга не развітваемся, усім пакуль.